трусікі забойцы і ракавыя зайцы. У гарадку ды Вільні, бона сфорца і мішкулянцыя. Рэнесансавы дэтэктыў. Калі ласка, глядзіце першую частку пра гарадок. Спасылка ўнізе. У апісанні да гэтага відэа. Нота Бене. У беларускай мове кролікаў няма. Ёсць толькі трусы ці трусікі. У 1989 годзе экспедыцыя Інстытута гісторыі Беларусі праводзіла раскопкі на тым месцы, дзе некалі стаяў замак у гарадку. Акрамя іншага, навукоўцы знайшлі кафлю 16 стагоддзя. На адной з кафлінаў намаляваныя два зайцы, ці трусікі, якія смажаць на вогнішчы паляўнічага, гарнітур якога настолькі дэталізаваны, што па ім можна рэканструяваць адзенне той эпохі. Цікава, што дакладна такія ж кафліны былі знойдзеныя пры раскопках ніжняга замка ў Вільні. І для гарадка, і для Вільні кафля выраблялася ў рэнесансавай манеры, хутчэй за ўсё, аднымі і тымі ж майстрамі, магчыма, з італьянскага горада Фаэнса, вядомаму на ўвесь свет сваімі керамічнымі вырабамі. Менавіта ад назвы гэтага італьянскага горада і ўтварылася слова «фаянс». У 1495 годзе вялікі князь літоўскі Аляксандр Ягелончык падарыў гарадок Мікалаю Радзівілу. Кафля, знойдзеная ў гарадку і Вільні, датуецца тым самым часам, калі гарадком валодаў яго сын Ян Радзівіл. У Беларусі зайцы – гэта мілыя пухнатыя жывёлінкі, а вось у заходняй Еўропе ўсё наадварот. Паляўнічы раптам стаў здабычай, а бяскрыўдныя зайцы ператварыліся ў жорсткіх забойцаў. Аказваецца, ідэя перавернутага свету не новая. Грэцкая камея паказвае зайцоў, якія пераследуюць сабаку. Заяц злева стаіць на задніх лапах. У руцэ ён трымае палку. Перад ім бягуць паляўнічы сабака, тыповая форма пысы, доўгі хвост, ашыйнік і другі заяц. Гэта яркі прыклад перавернутага свету, дзе існуючы парадак нашага свету перакульваецца. Выявы трусікаў забойцаў ці ракавых зайцоў з'явіліся ў ілюмінаваных рукапісах, перапісаных ад рукі кнігах, упрыгожаных малюнкамі. Манускрыпты з жартаўлівымі ілюстрацыямі, створаныя ў сярэднявеччы, былі пераважна заходнееўрапейскай хрысціянскай традыцыяй. Самая ранняя выява зайцоў-кілераў знойдзеная ў арнштайнскім рукапісе, створаным у арнштайнскім абацтве ў Германіі. Літара Т выконвае функцыю шыбеніцы, якой скарысталіся два зайцы, каб павесіць паляўнічага. Яго асобу можна вызначыць па паляўнічым розе, перакінутым праз плячо. Найбольш разгорнуты прыклад гэтае тэмы у смітфільдскіх дэкрэталіях, ілюмінаваных у Лондане ў 14 стагоддзі. Тут мы бачым, як гіганцкія трусы помсцяць паляўнічаму. Спачатку трус-лучнік страляе паляўнічаму ў спіну. Затым трусы звязваюць яго і цягнуць да суддзі. Пасля вынясення абвінаваўчага прысуду бязлітасныя трусы адсякаюць яму галаву. Не задаволіўшыся пакараннем паляўнічага, пухнатыя бандыты нацэліліся на сабаку. У шэрагу сцэнаў, падобных да папярэдніх, зайцы страляюць у сабаку стрэламі, звязваюць яго, судзяць, а потым вешаюць. У канцы 15 стагоддзя вядомы вестфальскі мастак Ісраэль ван Мекенем зрабіў вось такую гравюру. Паглядзіце уважліва на фігуру паляўнічага. Дакладна такога ж чалавека мы бачым на кафлі, знойдзенай у гарадку і Вільні. Пазней
Свой варыянт гэтае гравюры стварыў Вергіль Золіс, мастак, які працаваў у Нюрнбергу. Дарэчы, сярод яго працаў ёсць партрэт Жыгімонта Аўгуста, вялікага князя літоўскага, сына Жыгімонта Старога і Боны Сфорцы. Гэты сюжэт стаў вельмі папулярным у шмат якіх еўрапейскіх краінах і паўтараўся безліч разоў рознымі мастакамі. На гэтыя гравюры прысутнічае надпіс на нямецкай мове. Нам, зайцам, пашанцавала. Цяпер мы смажым сабакі паляўнічых. З тымі, хто нас лавіў, свежаваў і еў, мы цяпер абыходзімся гэтак жа. Імаверна, сэнс перакуленага свету такі: усё можа змяніцца. Сёння ты паляўнічы, а заўтра здабыча. Але якім чынам кафля з Італіі апынулася ў Вільні і гарадку? Каб разабрацца ў гэтай гісторыі, трэба спачатку пазнаёміцца бліжэй з сям'ёй Радзівілаў. А гэта так жа лёгка, як прагледзець усе 2137 серый Санта-Барбары і не з'ехаць з глузду. У Мікалая Радзівіла Старога было 5 дзяцей. Мікалай, Ян, Ганна, Войцех і Юрый. Мікалай Радзівіл Стары дапамог Аляксандру Ягелончыку стаць вялікім князем літоўскім. У знак падзякі Аляксандр у 1495 годзе падарыў гарадок яго сыну, Мікалаю. Мікалай Радзівіл пачаў збіраць усе раней выдадзеныя дакументы, якія павінны былі стаць адзіным зборнікам законаў ВКЛ. Першы варыянт праекта статута ВКЛ быў падрыхтаваны ў 1522 годзе, але ён не быў зацверджаны, і праца над ім працягвалася яшчэ 7 гадоў. Войцех Альбрэхт Радзівіл займаўся працэдурай кананізацыі Казіміра, святога заступніка Беларусі, Літвы і Польшчы. Юрый Радзівіл Геркулес быў бацькам Барбары Радзівіл, вялікай княгіні літоўскай, другой жонкі Жыгімонта Аўгуста. У 1506 годзе вялікім князем літоўскім стаў Жыгімонт Стары. Ён падпісаў статут ВКЛ у 1529 годзе. Пасля смерці сваёй першай жонкі Жыгімонт Стары пачаў выбіраць сабе новую жонку. Яму падабалася Ганна Радзівіл, але яго пераканалі ажаніцца з дачкой Джана Галіаца Сфорцы і Ізабелы Арагонскай. І ў 1518 годзе ён ажаніўся з Бонай Сфорцай. У 1520 годзе у іх нарадзіўся сын Жыгімонт Аўгуст. Яшчэ пры жыцці мужа Бона Сфорца дамаглася каранацыі свайго 10гадовага сына. У 1543 годзе Жыгімонт Аўгуст ажаніўся з Лізаветай Аўстрыйскай, дачкой нямецкага імператара Фердынанда. Хадзілі чуткі, што Бона Сфорца яе атруціла. У 1547 годзе Жыгімонт Аўгуст ажаніўся з Барбарай Радзівіл. Маладая каралева раптоўна памерла ў 1551 годзе. Пляткарылі, што яе атруціла Бона Сфорца. Чуткі аб тым, што Бона труціць непажаданых ёй людзей, суправаджалі яе ўсё жыццё. Пасля таго, як яго бацьку атруцілі, Джан Галіаца Сфорца стаў кіраваць Міланам. У яго было 4 дзяцей: Франчэска, Іпаліта, Бона і Б'янка. 3 дзяцей
памерлі пры загадкавых абставінах. Бона нарадзілася ў лютым 1494 года, а ў кастрычніку таго ж года яе бацька быў атручаны сваім дзядзькам Людавікам Сфорцам. У маладосці у Боны быў сябр Эторе Піньятэлі. Эторе памер пры загадкавых абставінах. Лічыцца, што ён быў атручаны Бонай пасля таго, як адмовіўся ехаць з ёй у ВКЛ, дзе яна збіралася выйсці замуж за Жыгімонта Старога. У 1519 годзе нечакана памер Войцех Радзівіл. Наступным, у 1521 годзе, быў Мікалай Радзівіл. На яго пахаванне ўжо адкрыта казалі аб наўмысных атручваннях. Ганна Радзівіл і Ян Радзівіл Барадаты раптоўна памерлі ў 1522 годзе. Шмат хто лічыў, што іх атруціла Бона Сфорца. Прычыну нянавісці тлумачылі тым, што вялікі князь літоўскі Жыгімонт Стары да шлюбу з Бонай цікавіўся Ганнай Радзівіл. Ганна Радзівіл выступала супраць далучэння мазавецкага княства да польскага каралеўства. Яна была жонкай мазавецкага князя Конрада, з якім у яе было два сыны. Князь мазавецкі Станіслаў і князь мазавецкі Януш. У 1526 годзе Мазовія была далучаная да польскага каралеўства. Раптоўныя смерці братоў Станіслава і Януша уразілі сучаснікаў сваёй ненатуральнасцю. Людзі шапталіся, што апошніх княжатаў мазавецкіх атруціла Бона Сфорца. З-за рознагалоссяў з сынам Бона Сфорца у 1556 годзе з'ехала ў Італію. Праз год пасля вяртання на радзіму яна была атручаная сваім сакратаром Джавані Ларэнцам Папакодам. Сёння ты паляўнічы, а заўтра здабыча. Першая рэзідэнцыя вялікіх князёў літоўскіх у Вільні з'явілася ў 14 стагоддзі. У 15 стагоддзі палац быў перабудаваны ў гатычным стылі. Бона Сфорца загадала запрошаным італьянскім дойлідам рэканструяваць палац у рэнесансавым стылі. Кафля, знойдзеная ў гарадку і Вільні, хутчэй за ўсё, была прывезеная з Італіі на замову Боны Сфорцы. У 1530-40-х гадах уладальнік гарадка Ян Радзівіл уваходзіў у склад трыумвірату. Сам Ян, яго дзядзька Юрый Радзівіл і Альбрэхт Гаштольд. Трыумвірат фактычна кіраваў ВКЛ, калі Жыгімонт Стары быў заняты ў Польшчы. Бона Сфорца змагалася з трыумвіратам за кантроль над ВКЛ. Магчыма, Ян Радзівіл помсціў Боне за смерць бацькі і іншых сваякоў. Скраў дарагую імпартную кафлю з каралеўскага палаца для свайго замка ў гарадку. Ці, можа, Бона спрабавала падкупіць Яна каштоўнымі падарункамі і такім чынам разбурыць трыумвірат. Можа быць і так, што сам Ян замовіў кафлю з Італіі, такую ж, як у Вільні, каб давесці, што ён не менш заможны за караля і каралеву. Постскрыптум. Бона Сфорца мела вялікае атачэнне з італьянцаў, адмыслоўцаў у розных галінах, якія аказалі значны ўплыў на пашырэнне ў вялікім княстве літоўскім заходнееўрапейскіх культурных і тэхнічных дасягненняў рэнесансу. З ёю звязваюць увядзенне ў карыстанне відэльца і з'яўленне ў меню марожанага, экзатычныя садавіны, прыпраў, цукру, аліў, разынак, мігдалаў, марцыпанаў, рысу. Дарэчы, з Італіі Бона Сфорца прывезла белую парцаляну і свой любімы суп мішкулянцыя. Гэтае слова італьянскага паходжання азначае змешванне, што
што паказвае на вялікую колькасць складнікаў. Фасолю замачыць у вадзе пакаёвай тэмпературы на 12 гадзінаў. Сухія грыбы замачыць у гарачай вадзе на 15 хвілінаў, прамыць, парэзаць на некалькі частак і заліць на 3 гадзіны 3 літрамі вады пакаёвай тэмпературы. Калі выкарыстоўваеце свежыя грыбы, то іх замочваць не трэба. Абабраную бульбу, моркву, сельдэрэй парэзаць невялікімі кубікамі. З драбніц таксама каляровую капусту і цыбулю парэй. Грыбы варыць у той жа вадзе, у якой яны замочваліся 15 хвілінаў на невялікім агні, затым крыху пасаліць і дадаць да грыбоў фасолю. Варыць разам яшчэ 20 хвілінаў. Далучыць астатнія інгрэдыенты і варыць да поўнай гатоўнасці гародніны. Паперчыць і пасаліць на смак. Смачна есці!